Вітаем вас, шановныя гледачы, ў жывым эфіры Белсату. Мяне зовут Кацярына Андрэева. Мы знаходзімся ў Менску на Кастрычніцкай плошчы, дзе о 12-й гадзіне распачынаецца акцыя апазіцыі супраць паглыбленай інтэграцыі. Я нагадаю, што акцыю гэтую праводзіць рух салідарнасці разам. Сабрацца тут заклікала частка беларускай апазіцыі, у прыватнасці рух салідарнасці разам і Вольга Кавалькова, сустарчыня БХД. Гэтыя палітыкі цяпер знаходзяцца тут, Вячеслав Сіўчык і Вольга Кавалькова. Ну а частка грамадскіх актывістаў, дзеячоў кампанія «Свежы ветер» заклікалі сабрацца о 15-й гадзіне ў жывы ланцуг, які выстроіцца ад будынку паштамту, гэта каля плошчы Незалежнасці, да Кастрычніцкай плошчы. Тым часам ужо пачынаюць прамаўляць палітыкі. Вячеслав Сіўчык кажа: Сёння будет адбывацца чарговая акцыя на плошчы Каліновскага, потому что Лукашенко продает Беларусь. Одиное, что новый аспект, вы все ведаете, что минимум 10 человек на Крестина, это абсолютно незаконно. И тому сегодня мы будем потребовать не только свободу Беларуси, не только того, как яны нарешті рассекретили свои таемные махлярские перамовы, про які мы до этого часу ничего не ведаем. Мы натурально будем потребовать и свободу тим людям, які незаконно кинуты сьогодні на Крестина, які зовсім недавно були разом з нами на площі Костя Каліновського. А зараз ми чекаємо, люди ще під'їдуть, не хвилюйтесь, все буде добре. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Толькі што Вячеслав Сіўчык распавёў, якім чынам будзе адбывацца акцыя. Я нагадаю, што Павел Севярынец, які выступаў ініцыятарам папярэдніх 4 акцыяў супраць інтэграцыі, цяпер знаходзіцца на Крэсціна. Ён адбывае 15 сотняў адміністратыўнага арышту, якія былі яму прызначаны яшчэ 18 снежня. І вось гэтую ініцыятыву збору перахапілі паплечнікі, скажем так, па гэтых акцыях, паплечнікі Севярынца. Я нагадаю, што адбылося ўсяго 4 акцыі супраць інтэграцыі. Гэта 7, 8, 20 і 21 снежня. Яны былі прымеркаваныя да сустрэчаў Александра Лукашэнкі і Владзіміра Пуціна, падчас якіх абмяркоўвалася падпісанне праграмы, так званай інтэграцыйнай праграмы, якая ўключае 31 дарожную мапу. І вось апошняя інфармацыя такая, што гэтая 31-я мапа, дарожная мапа, якая заставалася няўзгодненай, яна тычылася будаўніцтва наднацыянальных органаў саюзнай дзяржавы. У прыватнасці гаворка, наколькі зразумела, гаворка пра адзіны парламент, што прадугледжвае дамова аб стварэнні саюзнай дзяржавы 99-го году. Варта нагадаць, што адразу пасля таго, як завершыліся акцыі супраць інтэграцыі, снежаньскія пачалі прыходзіць пастановы, пратаколы, выклікі ў міліцыю удзельнікам. На дадзены момант 25 чалавек былі пакараныя за ўдзел у гэтых акцыях. Акцыі не былі дазволеныя, і такім чынам паводле артыкулу 23.4 адміністратыўнага кодексу Беларусі гэтыя людзі былі аштрафаваныя альбо адпраўленыя адбываць арышт на Акрэсціна. Я нагадаю, сярод тых, хто цяпер на Акрэсціны, актывісты Леонід Кулакоў, з Еўрапейскай Беларусі Максім Вінярскі, Яўген Афнагель, таксама Денис Рубанович, гэта кіраўнік Маладога фронту. Адбывае 5 сутак арышту Алена Толстая. І таксама на блогераў пайшла такая атака ўладаў. Блогера Сергей Ціхановскі атрымаў 15 сутак арышту. І таксама з моладзевага блоку актывіст Стась Шашок 15 сутак арышту атрымаў. Астатнія велізарныя штрафы, дарэчы, і Павел Севярынец 26 снежня быў аштрафаваны на 50 базавых велічыняў. Гэта больш за 800 беларускіх рублёў. І адразу пасля гэтага яго затрымалі і павезлі на Акрэсціна.
Тым часам мы бачым, што працягваюць збірацца удзельнікі акцыі, яшчэ не распачалі прамаўляць палітыкі, і мы можам падысці, я думаю, да Вольгі Кавальковай тым часам і пагаварыць з ёй што да сцэнару сённяшняй акцыі, што да нейкага плану, які, імаверна, яна мае. Сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі Вольга Кавалькова. Добрый дзень, спадарыня Вольга. Скажыце, калі ласка, які план на сёння ўсё ж у палітыкаў, і самае галоўнае, чаму вы вырашылі ўсё ж заклікаць людзей выйсці о 12 гадзіне? Ну, гэта было запланавана і было ўзгоднена на папярэдніх аргкамітэтах, пакуль не атрымалі суткі лідары вось гэтага руху супраць інтэграцыі за незалежнасць. Зараз вельмі шмат людзей сядзіць на Крэсціна і у іншых месцах, таму запланаваны мітынг павінен быў адбыцца, бо нічога не змянілася, улады не чуюць, улады не адмаўляюцца ад плану сваіх дзеянняў, таму мне падаецца, што лагічна, каб людзі выказвалі сваё меркаванне. Што такое мітынг? Мітынг – гэта калі ўлада не чуе, людзі выходзяць і хочуць, каб іх пачулі, данесці свой месседж, свае лозунгі. Мы збіраемся, каб сказаць уладзе, што мы за незалежнасць, мы падтрымліваем, каб Беларусь заставалася суверэннай краінай, і мы выступаем супраць таго, каб былі падпісаныя дарожныя мапы, і за тое, каб увогуле штосьці мы пабачылі, бо беларускі народ сёння не ведае стадыі, на якой знаходзяцца, толькі са СМІ мы можам даведацца пра тое, што адбываецца. Таму калі будуць гэтыя патрабаванні ад улады выкананыя, тады, напэўна, мы будзем змяняць свой план, а пакуль іншых варыянтаў, акрамя акцыі, выхаду на вуліцы і іншых розных магчымасцяў, сёння любая актыўнасць, яна важная па пытанню незалежнасці, таму што калі раней улада не так актыўна агучвала свае планы інтэграцыйныя, то зараз гэта час, калі сапраўды вельмі шмат інфармацыі з розных бакоў, і мы павінны стаяць на абароне незалежнасці, бо калі не мы, і будзем проста маўчаць, то заўтра мы ўжо прачнемся ў іншай краіне, на жаль. Вольга, аргкамітэты па вось гэтых акцыях збіраліся некалькі разоў. І палітыкі апошнім разам, 26 снежня, калі сабраліся ў чарговы раз у офісе БСДПГ, яны прыйшлі да такой высновы, што варта змяніць фармат. І гэта былі даслоўна больш бяспечныя, прапанавалі сабрацца ў жывы ланцуг. Чаму вы з гэтым не згодныя? Я згодна на любы фармат, але пытанне бяспекі – гэта пытанне не наша, на жаль. Гэта планы рэжымы ўладаў, бо любая актыўнасць сёння вулічная, яна можа быць пад рэпрэсіямі, таму тут ці гэта ланцуг, ці нейкі іншы варыянт, гэта ўсё роўна магчымыя рэпрэсіі. І мы жывем у Беларусі, мы гэта ведаем. Мы ведаем, што масавыя пратэсты ці масавыя акцыі, яны заўжды выклікаюць уладаў таксама нейкі страх, што гэтыя акцыі будуць больш масавымі, што людзі пачнуць выходзіць. Таму мне падаецца, што любы фармат прымальны, што мітынг, што ланцуг, што нешта іншае, але калі усе дамаўляюцца пра адзін фармат, а таго, хто гэты фармат прапаноўвае, ён знаходзіцца зараз на Крэсціна, напэўна, ўсё ж такі не трэба было адмаўляцца ад часткі фармата, які быў запланаваны, проста дадаць да яго нейкую яшчэ іншую актыўнасць. Гэта маё меркаванне. Я, на жаль, фізічна не змагла прысутнічаць у чацвер на аргкамітэце, але я падтрымліваю, і мне падаецца, што мы не павінны дзяліцца тут па гэтаму пытанню на розныя нейкія колы, мы павінны аб'ядноўвацца, таму што тэма нас хвалюе усіх лідараў апазіцыі хвалюе сёння пытанне незалежнасці. А ўжо якую актыўнасць хто прапануе, гэта ўжо іншае. Але мы павінны дасягнуць сваёй мэты, каб былі агучаныя планы Лукашэнкам, якія ёсць, і каб ўсё ж такі мы не згубілі незалежнасць. Ад гэтага, гэта, на жаль, залежыць не ад яго, ад нас сёння. Наколькі мы будзем актыўнымі, наколькі мы будзем выказваць сваю пазіцыю, таму што ёсць людзі, якія і падтрымліваюць інтэграцыю. Таму тут таксама наш голас павінен гучаць мацней. Безумоўна, магчыма, такія людзі ёсць, але Вольга, Павел Севярынец прапаноўваў 6 да станцыі метро Маскоўская і потым вяртанне назад. Ці будзе сёння гэта ў сцэнарыі акцыі? 6 будзе дакладна. 6 па якім маршруце? Мы агучым план праз 20 хвілін. Праз 20 хвілінаў, калі распачнецца мітынг. Калі зберуцца крыху людзей, тады ўжо мы
Дякую вялікі. Вольга Кавалькова, сустаршыня БХД, распавяла нам сцэнар сённяшняй акцыі. Яна сказала, што яшчэ 20 хвілінаў будуць чакаць збору ўдзельнікаў, пасля чаго адбудзецца мітынг, дзе арганізатары і скажуць маршрут, па якім пройдзе шэсця. Ну, я нагадаю, што Павел Севярынец да таго, як быў затрыманы і адпраўлены на Крэсціна, прапаноўваў сабрацца на Кастрычніцкай плошчы о 12 гадзіне, пасля чаго прайсці да станцыі метро Маскоўская, перайменаваць яе. Гэта такі частка акцыі, такі вось крэатыўны перформанс, каб была не маскоўская, но нейкія беларускія назвы. І пасля вярнуцца зноў на Кастрычніцкую плошчу для мітынгу. Пакуль арганізатары наладжваюць гукаўзмацняльную апаратуру, на плошчы сабраліся ўжо некалькі дзясяткаў удзельнікаў акцыі і прамаўляе Вячеслав Сіўчык, кіраўнік руху «Салідарнасці разам». Уже на площадь. Мы чекаем еще людей. Сегодня будет традиционная акция супраць так званой глубокой интеграции, потому что Союз России — это война и галеча, это ведают все белорусы. А яшчэ кроме этого, сегодня будет акция в падтрымку тых людей, якія незаконно кинутые на сутки. На жаль, мы агульную колькасць их не ведаем, мы ведаем минимум 10 человек, уже незаконно осуждены судами. Мы будем чекать, когда подойдут люди, потому что на великий жаль, режим старый, репрессии, что такое, все ведают, страх сковал Беларусь, мы чекаем людей, а лишь покуль мы повинны сделать то, что мусит робить любой человек, который имеет годность. Мы повинны потребовать свободы для наших коллегов. Олени Толстой! Свободу! Павлу Сиринцу! Свободу! Евгению Автагелю! Свободу! Максу Винярскому! Свободу! Денису Урбановичу! Свободу! Стасу Шашку! Свободу! Сергею Тихановскому! Свободу! Максу Урбановичу! Вячеслав Сіўчык называе імёны людзей, якія цяпер адбываюць адміністратыўны арышт на Крэсціна за ўдзел у акцыях папярэдніх. Беларуси! Беларуси! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! І, шановні люди, я хочу використати ті стрими, які йдуть з площі Калиновського, і звернутися до людей, які зараз бачать. Самое страшное, что может сдаться, это когда люди сдаются. Тогда не треба водить танки, они будут рабами. На жаль, нас всех загнали прыгом. И меня, так само и громадянина Республики Беларусь. Але я звертаюсь до белорусов. Сегодня мусить быть акция годности. Бо не только айчина не повинна продаваться. Особистая годность так само не повинна продаваться. Мы вас чекаем. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Гаспадар Вячеслав, можна задаць вам пытанне, калі ласка. Я ведаю, што вы прысутнічалі на гэтых абмеркаваннях аргкамітэту, якія адбываліся цягам месяца. Скажыце, калі ласка, як вы ацэньваеце рашэнне вашых паплечнікаў, у тым ліку кампаніі «Свежы ветер», адмовіцца ад запланаванага Севярынцам фармату? Так, это живий ефір. Это вельмі добра. Перше, я хотел бы використати стрим Белсата для того, каб павіншаваць всіх беларусаў са святамі. Сапраўды зараз вялікія святы. Каталікоў, грэка-каталікоў, пратэстантаў віншую з Божым нараджэннем. Всех астатніх з калядамі, з Новым годам. Зычу, каб все было добра. І у вас асабіста добрыя людзі, з вашымі сем'ямі, і самае галоўнае з Беларусю. Я не прысутнічаў ані на якіх аргкамітетах, тому што я ведаю, что отбывается в Беларуси, и я спокойно, я думаю, отсвяткую все свята за межой. Але тыя падзеі, пра якія вы ведаеце, прымусілі меня сёння вернуцца на бацькаўшчыну, потому что минимум 10 человек знаходзяцца за кратамі, в тым ліку практычна вырубілі всіх моих коллег, з якімі мы выступалі 7 снежня, пачыналі гэтыя акцыі, і таму я вымушаны был вернуться. Я не несу адказнасці за тыя рашэнні, якія прымаюць пэўныя людзі, і хай яны самі тлумачаць вам всім, чаму яны прымалі менавіта тыя рашэнні, якія прынялі. Я толькі звяртаю увагу, што сёння небяспека над Беларусю наадварот павялічылася. І, напрыклад, на сённяшняй акцыі мы будем патрабаваць не толькі, каб
наогул была отменена вся эта вакханалія так званая глыбокай інтэграцыі. Але ж таксама будем патрабаваць, каб нарэшце былі апублікаваныя тыя дакументы, якія так па-таемнаму махляры гэтыя, я кажу пра і Пуціна, і Лукашэнку, і всю гэту хеўру, якая, на вялікі жаль, Беларусю зараз кіруе, якая пайшла на злачынныя антиконституцыйныя дамовы з Масквой, каб былі апублікаваны нарэшце гэтай так званай 31 дорожная карта, тому што уже месяц весь час пра іх гавораць. Сёння ўжо будет адбывацца 5-я акцыя, але ж пра што дакладна яны, так сказаць, дамовіліся, што яны прадалі, бо яны прадаюць нашу бацькушу, нават не сваю. Вось, мы да этого часу не ведаем, это амаральна. Натуральна, сёння, як я ўжо абвяшчаў, пэўнай ступені гэта будет акцыя годнасці, таму што мы мусім быць салідарнымі з тымі беларусамі, якія сёння на сутках. План ранейшы, ён быў апублікаваны в інтэрнэце, і нічога з гэтага плана я мяняць не збіраюся. Той сцэнар, паводле якога севярынец і збіраўся правесці акцыю. Толькі што Вячаслаў Сіўчак патлумачыў нам сваё стаўленне да таго, што пратэст супраць інтэграцыі сёння падзяліўся. Вось такім чынам. Частка людзей о 12-й збіраюцца тут, частка людзей выходзяць у жывы ланцуг о 15:00, як абвясціла грамадская кампанія «Свежы ветер». Тым часам некалькі дзясяткаў чалавек сабраліся ўжо на плошчы, і мы абавязкова пагутарым з удзельнікамі, пакуль арганізатары яшчэ чакаюць іншых, каб пачаць мітынг. Варта адзначыць, што да колькасці, максімальная колькасць пратэстоўцаў, якія збірала вось гэтая акцыя супраць інтэграцыі, было 1600 чалавек. Такую лічбу зафіксавалі назіральнікі вясны 20 снежня. Давайте паговорым з тымі, хто прыйшоў сёння пратэставаць. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, чаму, што прымусіла вас сёння выйсці на плошчу? Мирно защищаю свою страну пока. То бок дакументы ж не падпісаныя, няма ніякай інфармацыі што да падпісання гэтай інтэграцыйнай праграмы. Але вы тут на плошчы. Чаму такое рашэнне? А какие могут быть документы? Какие могут быть документы против... Когда полностью почти Россия контролирует Беларусь. Документы, не документы, все равно, как бы вам сказать, ну я защищаю, пока мирно я защищаю свою родину. Дзякуй вялікі за каментар. Мы бачым, што стаіць адна з удзельніц вось з такім цікавым плакатам. Давайте з ёй паговорым. Добрый дзень, як вас завуць? Мария. Марыя, распавядзіце, калі ласка, нам пра ваш плакат. Мы ведаем, што і на папярэдніх акцыях шмат было такіх самаробных крэатыўных плакатаў. У чым сутнасць вашага? Я сообщаю россиянам, что мы не те, кем они нас называют, пытаются назвать, чтобы разделить нацию. Они, например, любят называть нас поляками или оппозицией. То есть они пытаются нивелировать наше значение, сделать любовь в своей стране постыдным чем-то. Вот. Я хочу им сообщить, что мы народ, мы есть. Да, на площади немного сейчас людей, но это не значит, что все молчат и все согласны с тем, что происходит. Просто люди недоинформированы. На самом деле, я считаю, опасность очень высока. В Кремле мечтают о создании СССР, и просто каждый белорус должен это понять, осознать. У нас еще есть время до где-то лета следующего года. Вот. И таким образом я показываю белорусам, которые сомневаются, потому что такие тоже, конечно, есть, и россиянам, что мы нормальные белорусы, патриоты, мы уважаем россиян, мы уважаем поляков и все другие соседние нации, но при этом мы не собираемся никому отдавать свое. Да. Дзякуй вялікі. Скажыце, а вось тут напісана за дружбу, то бок за сяброўства. Да. За сяброўства з кім? З Россией альбо... С россиянами, потому что, как я уже сказала, в интернете очень много появилось, скажем,
троллей или каких-то проплаченных возможностей, может быть, просто россиян, которые очень имперские амбиции мучают, да, и они почему-то начинают говорить, что мы против России, мы обязательно в пользу какой-то другой страны, там, Америки или Польши, но на самом деле мы в пользу просто своей родной страны. Дзякуй вялікі, Марыя, вельмі цікавы каментар і цікавы вось такі плакат. Гэта такая адметнасць акцыяў супраць інтэграцыі, што людзі вельмі ахвотна вырабляюць гэтыя плакаты, выказваюцца такім чынам. Я нагадаю, што знаходзімся мы на Кастрычніцкай плошчы, дзе частка беларускай апазіцыі заклікала людзей сабрацца, каб пратэставаць супраць паглыблення інтэграцыі з Расіяй. Гэты першапачатковы план быў агучаны Паўлам Севярынцам, аднак сам Павел Севярынец цяпер адбывае адміністратыўны арышт на Акрэсціна, і яшчэ 15 сотняў яму прызначылі, і Новы год ён сустрэне за кратамі, як і шматлікія ягоныя паплечнікі. Добрый день. Скажите, калі ласка, чаму вы прыйшлі паўдзельнічаць у гэтай акцыі? Уже не першы раз, а ўсе, якія былі. Ну, таму што хачу сваю краіну ведаць, бачыць незалежна, і не толькі я, але і мои дзеці, мае ўнукі. Усё, я ўжо больш цярпець не магу. Скажыце, а дзеці і ўнукі удзельнічаюць у акцыях такіх таксама, ці толькі вы з вашай сям'і? Ну, калі удзельнічаюць, калі не, калі не, просто не дазваляе, можа, праца, а так яны разам за мной. Скажите, калі ласка, вы памятаеце падзеі 91-го году, калі Беларусь здабыла незалежнасць? Якія тады эмоцыі гэта выклікала ў вас асабіста? Гэта былі такія эмоцыі. Я помню, 91 само собой, я помню, калі Шушкевич выдвигаўся разам з Лукашенко, якія ішлі тоже. Так я асабіста подошла и Шушкевичу руку пожала. Это я уже помню, это были мои эмоции. Але не сбылись, что мои надеи, и не только мои, а и многих людей. Вы ведаеце, што ўлады пачалі пераследаваць удзельнікаў гэтых акцый, пачынаюць выпісваць арышты, пратаколы. Скажыце, як вось гэта вас не засмучае, і вы выходзіце, але ці не пужае? Не пужае, я не думаю. Не пужае, абурае, да, но не пужае. Вы калі сюды выходзіце, вы разумееце, што можаце быць там і затрыманыя? І выклікалі ў МУС. Не боюсь. У міліцыю выклікалі, так? Выклікалі, у мяне есть яшчэ повестка, гэта я храню ее з 10-го года. Гэта было студзень 11-го, пасля плошчы. Памятаю. Як вас завуць? Ларыса. Спадарыня Ларыса, дзякуй вялікі за каментар і дзякуй, што пагаварылі з намі. Адной таксама з адметнасцяў акцыі супраць інтэграцыі быў удзел моладзі шматлікі, і мы бачым, што і сёння гэтыя маладзёны, якіх раней мы бачылі на акцыях, зноў прысутнічаюць тут. Удзельнікаў прымушае закрываць частку твара не толькі кепскае надвор'е, але і рызыка быць зафіксаванымі міліцыяй, рызыка патрапіць таксама пад пераслед, пад штрафы ды арышты. Добрый день. Добрый. Скажите, калі ласка, што прымусіла вас выйсці на плошчу сёння? І што вы трымаеце? Трымаю я. Так, як гэта сказаць, каб не памыліцца. Два карнізы і... да по-русски буду, я все-таки по-русски думаю, простыню. И вот думаю, надо это доставать или нет. Потому что, конечно, народу пришло меньше, чем я ожидала. Я 4 своих подруг спрашивала, придут они или нет. Гэта самаробны плакат, так? Плакат-растяжка, так? Так. Вот, и только одна придет, к сожалению. Толькі адна сяброўка. А чаму ж іншыя сяброўкі адмовіліся выходзіць? Догадайтесь, с 3 раз. Не ведаю. Можно с одного даже. Ну, конечно, люди боятся. Люди боятся, это раз. Во-вторых, хорошее время нашли для подписания под Новый год. Когда у каждого есть дела, когда кто-то уезжает в деревню, когда есть какие-то планы у людей, когда никто не хочет попасть за краты под Новый год.
Все хотят с детками, со знакомыми быть. Вот поэтому и не решаются подойти, в общем-то. Як вас зовут? Юля. Дякую вялікі вам, Юлія, за каментар. Мы бачым аднаго ўдзельніка з плакатам, дзе перакрэсленая 31-я дарожная мапа. Добрый дзень, тэлеканал Белсат. Вядзем жывую трансляцыю. Скажыце, калі ласка, патлумачце сутнасць вашага плакату. Сутнасць? Ну, 31 пасля заключэння прыезду Лукашэнкі ў Санкт-Петербург і да заключэння дарожных карт засталася адна незавершаная карта, 31-я. І невядома, калі яна будзе выканана, падпісана, но пасля яе падпісання, как говорил премьер-министр Дмитрий Медведев, процесс будет необратимым. И это очень честно, для меня это очень страшно. Люди, мое окружение, мои знакомые люди, они не верили, что интеграция будет подписана. Сейчас они тоже не знают, как к этому относиться, потому что это все очень страшно. А вы ведаеце, што 31-я дарожная мапа датычыць будаўніцтва наднацыянальных органаў, то бок адзіных для Беларусі і России? Вот это меня и пугает, потому что, ну, это считайте поглощение, и я боюсь, что это будет прямым повторением истории. Честно, я плохо помню, под каким предлогом проходили по делу Речи Посполитой, но после этого мы потеряли, Польша, ВКЛ потеряли свою независимость в этом в составе Речи Посполитой. И гэтае апасенне вас і прымусіла выйсці сёння на плошчу вось з такім плакатам з перакрэсленай 31-й дарожнай мапай. Для тых, хто далучыўся да прагляду нашай трансляцыі, я нагадаю, што знаходзімся мы на Кастрычніцкай плошчы, дзе сёння частка беларускай апазіцыі збіраецца на пратэст супраць паглыблення інтэграцыі з Расіяй. Пакуль яшчэ не распачаўся мітынг, я нагадаю трошкі пра саму гісторыю інтэграцыі. Лукашенко і Пуцін праводзілі некалькі сустрэчаў з мэтай узгаднення гэтай 31-й дарожнай мапы, і змест гэтых дарожных мапаў абяцалі апублікаваць, абяцалі зрабіць публічным гэты змест, аднак не адбылося такога насуперак абяцанням беларускага прэм'ера. Пакуль што наступная дата сустрэчы Лукашэнкі і Пуціна невядомая, аднак, як казаў прэс-сакратар Пуціна Пяскоў, не выключаецца да заканчэння году, не выключаецца, што яна адбудзецца яшчэ ў 2019, хаця засталося ўсяго некалькі дзён. Цяпер вы можаце бачыць, што людзі, удзельнікі акцыі стаяць з партрэтамі тых, хто цяпер знаходзіцца за кратамі, знаходзіцца на Акрэсціна, арыштаваныя за ўдзел у папярэдніх пратэстах супраць інтэграцыі. Сярод іх Павел Севярынец. Павел Севярынец, сапраўды, адзін з ініцыятараў, і ягоная роля яскравая ў арганізацыі папярэдніх пратэстаў. Гэта ўжо 5-я акцыя, і вось ва ўсіх папярэдніх 4 ён удзельнічаў, прычым вельмі актыўна, і прызначыў акцыю на сёння на 12:00. Потым, калі яго затрымалі, сабраўся аргкамітэт, які адмяніў фактычна гэтае рашэнне Паўла.
і прызначыў сваю акцыю, як казаў кіраўнік партыі БСДПГ, сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамада» Ігор Барысаў, у больш бяспечным фармаце. У больш бяспечным фармаце гэта значыць у 15:00 устаць у жывы ланцуг ад будынку паштамту да Кастрычніцкай плошчы на паўгадзіны. О 15:30 завершыць. Дарэчы, я нашым гледачам нагадаю, што мы будзем паказваць жывы эфір і з акцыі «Жывы ланцуг» о 15:00. Пакуль што прамаўляе Ольга Кавалькова. Улады Беларусі, якія павінны быць гарантам незалежнасці нашай краіны, вядуць скрытыя перамовы з рэжымам Расіі і здаюць па факце незалежнасць. Сёння ўсе тыя людзі, я ў тым ліку, прыйшлі на гэту плошчу, каб сказаць, што мы выступаем за незалежнасць. Мы хочам, каб наша краіна заставалася незалежна ад Расіі. Мы хочам жыць незалежна. Сёння, на жаль, тыя людзі, якія актыўна выступаюць за свабоду слова, за правы людзей і за незалежнасць, яны сёння знаходзяцца ў вязніцах. У тым ліку тыя людзі, партрэты якіх вы бачыце. Павел Северынец атрымаў 15 сутак арышту. Алесь Чахольскі атрымаў 15 сутак. Стас Шашок атрымаў 15 сутак. Алена Толстая атрымала 5 сутак. Максим Вінярскі атрымаў 15 сутак. Леонид Кулаков 10 суток атрымаў. Блогер Сергей Тихановский атрымаў 15 суток. Денис Урбанович і Евген Ахнагель з Еўрапейскай Беларусі таксама атрымалі па 15 суток арышту. Гэтыя людзі, яны сёння героі, яны не злачынцы. Сёння злачынцы гэта той рэжым і тыя людзі, якія стаяць вакол нас сёння, якія фіксуюць нас на камеры, якія складаюць на нас пратаколы, выкрикаюць нас у суды і потым судзяць. Судзяць за тое, што мы хочам жыць годна, за тое, што мы выходзім на акцыі, мірныя акцыі пратэсту, каб выказаць сваё меркаванне. А чаму мы выходзім? Таму што ўлада нас не чуе. Улада прымушае нас выходзіць і выказваць свае пратэсты ў такім фармаце. І калі ўлада нас не чуе, мы выходзім. І сёння мы знаходзімся тут і падтрымку тых людзей, якія сёння знаходзяцца ў вязніцах і выступаем за незалежнасць нашай краіны. Сёння таксама вельмі шмат трэба тлумачыць, чаму Расія для нас не саюзнік. Расія для нас не саюзнік, бо яна вядзе агрэсіўную палітыку супраць стран-суседзяў. Мы хочам жыць у мірных стасунках з усімі нашымі суседзямі, але мы не хочам ні з кім аб'ядноўвацца, мы хочам быць незалежнай краінай. І гістарычна гэта незалежнасць беларусам даецца вельмі і вельмі дорага, у тым ліку арыштамі і штрафамі, якімі сёння ўлада пытаецца спыніць пратэсны рух у Беларусі. Але калі мы хочам звацца людзьмі, калі мы хочам, каб нашыя правы сёння штосьці значылі, каб Канстытуцыя Беларусі была ў першую чаргу, мы павінны выказваць сваё меркаванне. Мы павінны аб'ядноўвацца, далучацца да незалежных арганізацый, якія праводзяць розныя кшталту мерапрыемствы. Бо дэмакратыю нельга, разумееце, сябры, дэмакратыю нельга насадзіць звонку. І магчыма вырасціць толькі ўнутры краіны. Калі мы самі гэтага не будзем рабіць, ніхто за нас гэта не зробіць. І мы будзем ўсё горш і горш жыць, будзем чуць ад Лукашэнкі віншаванне на Новы год, што наступны год будзе цяжкім. А ён будзе цяжкім, таму што Лукашенка не зрабіў нічога, каб наша краіна кожным годам жыла ўсё лепш і лепш. Ён вінаваты. Таму віншаванні прэзідэнта павінны быць пазітыўнымі, натхняльнымі, а не сміраючымі нас да таго, што мы будзем жыць у галечы, будзем аб'ядноўвацца з краінай, якая сёння вядзе агрэсіўную палітыку. Дзякую усім. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Я нагадаю, што гэта Ольга Кавалькова, сустаршыня БХД, толькі што прамаўляла, і цяпер мікрафон узяў Вячаслав Сіўчык. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Шановні сябры, вам вялікі дзякуй за тое, што вы сабрались сёння на плошчы Касуся Каліновскага. Это сапраўды вельмі патрэбны Беларусі крок, бо все мусяць бачыць, што беларусам трэба незалежная Беларусь. І адмяніць акцыі супраць так званай глыбокай інтэграцыі не могут ни репрессии режима, ни іншыя люди. Мы им это не дамо. Тому вам великий дзякуй. Мы будем дзейнічаць докладно по тому плану,
про который вы все ведаете, який был опубликован тиждень тому назад. Начнем мы все-таки нашу акцию с того, что голосно запотребуем свободу нашим коллегам, які разом з нами 7 снежня разом выступали супроть так званой ганебной интеграции. Их, боюсь, что больше 10 000 человек, але 10 прозвищев мы ведаем, и портреты этих людей тут перед вами. Их может бачить сегодня, дякуючи тому, что вы вышли на площадь, весь свет. Потому что это еще плевуха тем адвокатам Лукашенки на Заходе, які не бачили репресій. От чому наші колеги абсолютно незаконно сьогодні знаходяться за кратами, не знаходяться з нами. Тому почнемо з людей. Павлу Сєвєринцу! Свободу! Олені Толстой! Свободу! Євгену Афнагелю! Черговий раз Вячеслав Сючик перелічує імена тих, хто знаходяться цяпер на Крэсцінах. Гэта актывісты Маладога фронту, Еўрапейскай Беларусі, блогеры, моладзевы блок, Стас Шашок, ды іншыя. Леониду Кулакову! Свободу! Сергею Тихановскому! Свободу! Беларуси! Свободу! Беларуси! Свободу! Беларуси! Свободу! Живе Беларусь! Живе! Шановні сябри, тут шмат пустого буває часу в інтернеті. Часом чіпляють людей, які не винуваті абсолютно, бо іде жорстка гібридна війна Росії супроти Білорусі. У белорусского народа есть свои традиции. Больше 1000 тому годов мы отрымали хрост. Мы христианская нация. И всех эти 1000 годов наши войски перед тем, как идти на битву, молились. Так было, так есть, так будет. Тому я маю гонор дать слово святарам Белорусской автокефальной православной церкви для молитвы. Да рэчы, малітва выклікала дыскусіі падчас абмеркавання гэтых акцыяў. Частка людзей казала пра тое, што яны не настолькі неабходныя, аднак іншая частка пратэстоўцаў усё ж падзяляла думку, што яны мусяць гучаць. Моляцца святары беларускай аўтакефальнай царквы. Дарэчы, святары гэтай царквы таксама пацярпелі ад рэпрэсію, ад пераследу. Ім дасылалі гэтак жа пратаколы, як і іншым удзельнікам акцыі. И не вводь нас у спокусу, але ратуй нас от лихого и лукавого. Бо Твое владарство, Твое сила и вот, теперь навеки вечная. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй усіх арештованих за молитву за незалежность батьківщини нашей. Дай Божа визволення арештованим незаконно, і да прослави люд белорусский, який змагається за свою незалежність, целость і самостойность. Батьківщини нашої старожитної великої Литви, Белорусі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
Пакуль працягваецца малітва, я нагадаю, што гэта акцыя супраць інтэграцыі на Кастрычніцкай плошчы, якая сабрала пакуль што не больш за некалькі дзесяткаў удзельнікаў, аднак яшчэ працягваюць арганізатары чакаць астатніх удзельнікаў. Тым часам мы пагаварым з Ольгай Быкоўскай, якая таксама прысутнічала на папярэдніх акцыях і якая атрымала, наколькі мы ведаем, штраф. Распавядзіце, калі ласка, спадарня Ольга, колькі вам штрафу выпісалі, што вам казалі ў міліцыі, як вы гэта ўсё ацэньваеце, гэта пераслед? Справа ў тым, што суд прайшоў вельмі дзіўна, я атрымала позву ў суд, калі суд ужо прайшоў. І я ведаю, што мне далі 20 базовых штрафу, пакуль я не абскарджвала, але планую абскарджваць. Лічу, што беларусы павінны стала выказвацца падтрымку незалежнасці, таму што калі мы выказваемся, мы падтрымліваем гэту незалежнасць, мы кажам, што нам не ўсё роўна, што не ўсе за тое, каб не ўсе падтрымліваюць Лукашэнку, не ўсе за тое, каб Беларусь паглыбляла нейкую гэтую інтэграцыю з Расіяй, і гэта бачна, на гэта звяртаюць увагу, і СМІ міжнародныя, трапляюць міжнародную павестку, ды і беларусы на гэта звяртаюць увагу, і разумеюць, што можна выказвацца супраць і казаць, мы супраць, і таму людзі сюды выходзяць, нягледзячы на то, што людзей ўжо мала, стаміліся, трохі ўжо бачна, што перад Новым годам, але праблема ўсё роўна застаецца актуальнай, і я думаю, што будзем працягваць абараняць незалежнасць, як можам. Дзякую вялікі. Ольга Быкоўская пакуль патлумачыла сваё стаўленне да таго, што ёй прызначылі штраф, а іншыя актывісты пацярпелі ад пераследу за ўдзел у акцыях. А пакуль што прамаўляе мастак Алесь Марачкін. Давайте паслухаем, што ён кажа. Поэтому яшчэ раз паўтараю, дзякую вам, што вы сюды прыйшлі, бо незалежнасць гэта святое. Толькі тады будзем вольнымі, калі будзем жыць у сваёй хаце, калі чужынцы не будут тутака и не будут нами командовать. Живе Беларусь! Великий дякую. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Да рэчы, таксама ёсць цікавы фармат плакатаў. Гэта вось такія плакаты, некалькіх ужо можна пабачыць тут сярод удзельнікаў акцыі. Добры дзень. Добрый. Скажите, калі ласка, вось такі плакат забіраў дзяцей са школы, і побач з вами жонка адправіла за хлебом. Што гэта за плакаты і што яны азначаюць? Ну, это значит, что даже человек, случайно мимо проходящий, не знавший об этой акции, просто хотел до нее долучиться. Просто шел мимо и счел нужным поучаствовать в этом протесте. То бок не политик, не активист, не сталый удельник акции. Да, не организованный, просто мимо шел, узнал и решил поддержать. Дякую. Свободу! Добрый день. Вітаю. Скажите, калі ласка, вось у вас у руках плакат «Просто ішоў на працу». Што вымусіла вас з гэтым плакатам выйсці на плошчу? Ну, вы ж ведаеце, што наш кіраўнік кажа наконт таго, хто выходзіць на гэтыя мітынгі. Для яго гэта праплачаныя кімсьці там з запада. Я хочу гэтым плакатам паказаць, што на плошчу выходзяць якраз такі звычайныя працоўнікі, працуючыя людзі, якія выходзяць на працу, робяць яшчэ і больш за ўсё яны зарабляюць мала. Толькі ў Менску нават людзі могуць атрымліваць высокія заробкі, а дзесьці ў рэгіёнах гэта жах. Там могуць на заводах дзяржаўных працаваць нават і за $200, калі будзе. Так што я гэтым плакатам хочу паказаць, што працуючыя людзі нават так жа выходзяць на гэтыя мітынгі. Дзякую. Як вас зовут? Алексей. Дзякую, Алексей. Да рэчы, вось Марыя, з якой мы ўжо гаварылі, цяпер трымае новы плакат. Распавядзіце, калі ласка, цяпер пра гэты плакат, у чым ягоны сэнс. Тут напісана не помнікам фашызму, сталінізму, тоталітарызму. Патлумачце, калі ласка. Да, вось вы бачыце лічбу 358 686. Гэта колькасць расстраляных беларусаў цягам 1917 і 53 года. І гэта толькі афіцыйная лічба. МУЗ дае лічбу 600 000 рэпрэсаваных беларусаў. То бок гэта за весь час існавання Савецкага Саюзу. Ой, прабачце, за час да
Так, да смерці Сталіна маецца на ўвазе. Ад пачатку стварэння Савецкага Саюзу да ягонага да смерці Сталіна, так? Так. І па іншым дадзеным гэта нават 1 400 000 чалавек. Як бы гэта істотна для нашай не самай вялікай краіны. І зараз ідуць размовы ў Расіі пра ушанаванне Сталіна і ідуць размовы пра перапіс... У выніку яны перапісваюць гісторыю, на мой погляд. На афіцыйным узроўні ушанавання. Я так лічу, і на мой погляд, мы, як беларусы, павінны памятаць сваю годнасць народную, памятаць, што з намі рабілі, усе нашы ахвяры. І насамрэч гэта толькі адзіны прыклад рэпрэсавання нашага народу, таму што было знішчана яшчэ шмат людзей падчас імперыі расейскай. Вось, і гэта тое, да чаго заклікаю не ўшаноўваць ніякую таталітарную сістэму. То бок для вас гэта такі яшчэ адно магчымае наступства інтэграцыі паглыбленай з Расіяй, што і ў нас пачнуць гэта на нейкім афіцыйным узроўні прасоўваць? Ну, магчыма. Насамрэч, чаму гэта адбывалася? Трэба задаць пытанне, чаму не толькі ж сам Сталін расстрэльваў людзей, чаму ў гэтай краіне гэта адбывалася? Я лічу, гэта таксама небяспечна, тым больш, як мы ведаем, зараз больш цяжкім становіцца рэжым у Расіі. Дзякую вялікі. Дарэчы, сапраўды, кажуць гэта і эксперты, прызнаюць, што ў 2024 годзе гэта будзе такі пераломны момант для Пуціна, таму што ён зноў збіраецца балатавацца ў кіраўнікі Расіі. І, канешне, гэта момант такі пераломны, таму, магчыма, і будзе ён больш жорстка ставіцца да Беларусі і больш весці жорсткі дыялог з Лукашэнкам. Тым часам я нагадаю, што гэта Кастрычніцкая плошча, прыкладна 100 удзельнікаў акцыі супраць паглыблення інтэграцыі. Пакуль прамаўляюць палітыкі, я вам трошкі нагадаю, што сёння будзе адбывацца. Пасля гэтых мітынгаў і прамоваў на плошчы плануецца 6, якую анансаваў яшчэ Павел Севярынец, але потым быў затрыманы і цяпер не можа ўдзельнічаць у акцыі. Ну, а пасля 6, імаверна, вернуцца людзі зноў сюды. Такі вось быў як мінімум план у Севярынца. Тым часам грамадская кампанія «Свежы ветер» сваю акцыю «Жывы ланцуг» прызначыла на 15:00, і гэта не толькі «Свежы ветер», але і шэраг апазіцыйных лідараў да такой высновы прыйшлі. Гэта ўжо не першы «Жывы ланцуг». Раней «Жывы ланцуг» «Свежы ветер» арганізоўваў 7 снежня. Тады некалькі сотняў чалавек усталі таксама па праспекце Незалежнасці у шэраг. Ну і вось цяпер такая пазіцыя ў кампаніі «Свежы ветер», што акцыі масавыя не дадуць выніку, не прывядуць як бы да паспяховай мэты, таму што колькасць іх удзельнікаў невялікая. Дарэчы, што яшчэ рабіў «Свежы ветер»? 27 снежня збіраўся даслаць паштоўкі беларускім чыноўнікам, і дзеля гэтага абвяшчаў такі збор людзей, тых, хто хацеў даслаць гэтыя паштоўкі каля паштамту. Аднак міліцыя, вось паводле словаў арганізатараў, перашкодзіла правядзенню гэтай акцыі нейкім чынам, ну і заблакавала нібыта памяшканне у паштамце. Пасля гэтага вымушаны былі адмяніць акцыю. Прадстаўнікі «Свежага ветру» у сваім тэлеграм-канале яны пішуць, што у іх няма падставаў дапускаць, што колькасць удзельнікаў акцыі будзе расці, таму што няма канкрэтыкі па падпісанні інтэграцыйнай праграмы, няма пакуль што даты, калі гэтая праграма будзе падпісаная, як і даты канкрэтнай і месца сустрэчы Лукашэнкі і Пуціна. З тых, хто падтрымаў ідэю жывога ланцугу сёння, гэта партыя БСДПГ, таксама партыя «Зялёныя». І вось кампанія «Свежы ветер» падтрымлівае таксама гэтую думку. А мы о 15:00 будзем вам паказваць у жывым эфіры гэты «Жывы ланцуг». Выходит в той день,
А, до речі, є ще рух за свободу. Юрась Губаревич з тих, хто долучився до зміни формату, з тих, хто закликав до живого ланцюгу замість акції, яку планував Северинець. Треба, коли будуть сопротивлятися, до цього треба бути морально готовими. І починати треба бути в час. Треба буде виходити, коли вони все-таки відважаться зробити велике злочинство, підписати ці так звані дорожні карти. У нас тільки одна батьківщина, у нас тільки одна отчина, у нас тільки одна Білорусь. І ми нашу отчину не продамо. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Пакуль промаўляе Вячаслаў Сіўчык, мы паговорым з іншымі удзельнікамі. Мы бачым, што тут ёсць людзі з флагамі, з гербамі гарадоў, якія прыехалі, імаверна, з гэтых рэгіёнаў. Добры дзень. Добрый. Телеканал Белсат. Скажыце, калі ласка, вы прыехалі з Пінску, так? У вас вось сцяг, герб гораду Пінску, так? Я сам з Менску, сцяг гораду Пінску. А гэта хіба не Пінску у вас напісана? Так. Давайте пакажам нашим гледачам. Написано. Так, дарэчы, гэта такая таксама адметнасць гэтых акцыяў, што людзі прыходзяць з такімі выявамі гербаў гарадоў. Дарэчы, удзельнікі едуць прыходзяць не толькі удзельнікі з Менску, але і з рэгіёнаў, з розных рэгіёнаў. Напрыклад, мы бачым вось спадара з сцягам, дзе напісана Магілёў. Добрый дзень, телеканал Белсат. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, ці вы прыехалі з Магілёву? Но. З Магілёву, так? Што людзі ў Магілёве думаюць пра інтэграцыю? Что и в Минске. Настроение везде одинаковое. Якое стаўленне ў Магілёве вось менавіта да аб'яднання больш шчыльнага з Расіяй? Нет, естественно, не объединение. Наоборот, все люди выступают против объединения, против интеграции. Потому что все понимают, что нынешняя углубленная интеграция, так называемая, это в конечном счете присоединение к России. Это поглощение Беларуси, это утрата независимости, это, соответственно, окраина Российской империи, это ухудшение жизни народа. У Магілёве людзі гэтак думаюць, а вось я ведаю, што таксама людзі з Віцебскай, Магілёўскай вобласці актыўна ездзяць у Расею працаваць. І вось што гэтыя людзі думаюць, якія часта бываюць у Расеі? Собственно, мне трудно сказать, что они думают, потому что это самое, я как-то с ними особо не это самое. Ваших знакомых нема таких? Да, таких нету. Ну, если ездят, ну, конечно, потому что каждому человеку нужно кормить свою семью, поэтому едут. Едут почему в Россию? Наверное, прежде всего, потому что языкового барьера нету, да. Проще, наверное, чем сегодня ехать в Литву, предположим, тоже в Чехию или куда-то туда, да. Но тем не менее, насколько я понимаю, ситуация в целом не только по городу, а вообще по стране. Сегодня, в общем-то, в Россию ездят уже меньше людей, больше едут все-таки в ту же Польшу. Я знаю, что много, в общем-то, людей уже едут в Литву. То бок імкнуцца больш на захад людзі. Конечно, ориентируются люди уже на Запад, потому что там все-таки, другой мир, да, другой уровень жизни. Это ж, вселенная другая, в общем-то. Дякую вялікі. Як вас завуць? Анатолий. Спадар Анатолий нам распавёў, як ставяцца ў Магілёве людзі да паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Добрый день. Бачу, что вы незадоволены тем, что отбывается. Так чему? Я не люблю, когда собираются, митингуют, потому что я в свое время отработала 45 годов. И 2 детей родила, хоть и инвалид 2 группы с 23 годов. А вы ведаете, для чего люди собрались тут? Ведаете? Я просто удивляюсь, что они вот это собираются. Мне, например, это не нравится, никогда не нравится. Надо трудиться, и тогда мы работали в деревне, мы в городе работали. А все глядят, как только в магазине было.
а надо еще самой что-то Але произвести. тут людзі супраць інтэграцыі з Расіяй сабраліся. Яны супраць больш шчыльнага аб'яднання з Так Расіяй. это хорошо, конечно, что объединение. У меня и брат тоже на Украине живет, и служил на Украине, а теперь приехать невозможно только на недели 2-3 и все. Вы понимаете, и пенсии не дают ничего. А он же служил там во Львове и женился там. И невестка оттуда. Але ваше стаўленне да мітынгу адмоўнае. Нет, я не люблю митингу. Нет. Дзякуй вялікі. Таксама можна пабачыць, што не толькі ёсць задаволеныя акцыі супраць інтэграцыі, а ёсць і тыя грамадзяне, якія выказваюць адмоўнае стаўленне да гэтага і не падтрымліваюць мітынгоўцаў. Добрый день. Добрый день. Телеканал Белсат, мы вядзем жывую трансляцыю. Скажыце, калі ласка, што вас прымусіла сёння выйсці на плошчу паўдзельнічаць у акцыі пратэсту? Ну, насамрэч, арганізацыя сённяшняга мітынгу вельмі не класная, таму я асабіста прыйшоў по приколу. По приколу? Так. Што гэта значыць? Координація дзеянняў адсутнічае. Людзі проста спытваюць, а ці будзе мітинг за некалькі гадзін да мітинга. Таму мы прыйшлі по приколу. То бок вам просто цікава паглядзець, што тут будзе адбывацца далей, так? Добра, ну а пра інтэграцыю з Расіяй што вы думаеце? Адмоўна. Натуральна адмоўна, так? А што вы хацелі б убачыць на гэтым мітынгу? Вы кажаце, кепская арганізацыя. Якая мусіла быць добрая, на вашу думку? Мы б хацелі ведаць пра то, што мітинг будзе. А інфармацыя, я кажу, літаральна за пару гадзін, і учора яе не было. Скажыце, калі ласка, вы робіце здымкі, так? Пакажыце, калі ласка, што гэта такая рэтра-камера такая. Ага, а навошта гэтыя здымкі вам? Таму што я займаюся фатаграфіяй крыху, і мне падабаецца гэта рабіць. І чаму б не рабіць? Напрыклад, тут было напісана «Навагодні беспредел», і тут все гэтыя прыгожыя людзі. Чаму б не сфоткаць? А, так, рэклама. Сапраўды, тут такія упрыгожанні паўсюдна, дэкарацыі навагоднія, так, і адбываецца на гэтым фоне акцыя. Таму гэтая пара прыйшла сюды паглядзець і зрабіць здымкі архіўныя. Адметная рыса, акрамя актыўнага ўдзелу моладзі, актыўная рыса гэтых акцыяў яшчэ і вялікая колькасць нацыянальнай сімволікі. Вы можаце пабачыць, што чырвона-белыя сцягі, гербы пагоня. Тут у вялікай колькасці, у значнай колькасці. Дарэчы, што датычыць арганізацыі мітынгу, вось пра што казалі гэтыя маладыя людзі, з якімі мы толькі што размаўлялі. Насамрэч, у соцсетках распаўсюджвалася інфармацыя пра тое, што будзе акцыя 12:00. У Фейсбуку, прынамсі, можна было пабачыць вось тыя такія паштоўкі, карцінкі, якія рабіў Павел Севярынец з паплечнікамі. Яны іх распаўсюджвалі, дзе было напісана 29 снежня 12:00. Але вось не да ўсіх гэтая інфармацыя патрапіла, таму некаторыя скардзяцца на адсутнасць недастатковае інфармацыйнае суправаджэнне гэтай акцыі. А што тычыць жывога ланцугу, якую іншая частка беларускай апазіцыі прызначыла на 15:00, то інфармацыі пра гэта яшчэ менш можна было пабачыць у сацыяльных сетках. Я нагадаю для тых, хто далучыўся да прагляду, што гэта Кастрычніцкая плошча, акцыя супраць інтэграцыі з Расіяй, і цяпер тут знаходзіцца прыкладна 100 удзельнікаў. У мінулы раз яны падыходзілі на прыступкі Палацу Рэспублікі і прамаўлялі адтуль, а цяпер стаяць бліжэй да ўскрайку плошчы і слухаюць прамовы палітыкаў. Казалі, што далей, магчыма, будзе шэсце. Маршрут гэтага шэсця мы неўзабаве даведаемся. А пакуль давайце наблізімся да прамоўцаў, да эпіцэнтру мітынгу і паслухаем, пра што кажуць там. Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! И будет жить вечно! Дякую великий, спадарыня Алена. Вот бачите, казала, не умеет выступать. Дякую великий. Чекайте, черга. Спадарыня Нина, присыпывайте до вас. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Кажут, холодно, лишь народ по красоте оживает. Тут уже черга у меня.
выбудоўваецца даволі Пакуль адбываецца жывы мікрафон, прамаўляюць усе ахвотныя ў гэты мікрафон, а тым часам увагу прыцягнулі вось такія карты, якія трымае частка ўдзельнікаў у руках. Гэта, наколькі мы разумеем, такія дарожныя мапы, і, магчыма, нам патлумачаць цяпер, у чым сэнс гэтых плакатаў. Скажыце, калі ласка, хто гэта намаляваў, па-першае? Па-другое, чыя ідэя? Намалевать я не ведаю, кто намалевал, но зусім-то я вообще-то с Гомеля, я живу побач с Россией. И все эти самые, все большие грузы, все карты проходят, просто это самый наш Гомель. И, конечно, хотелось бы, это давно уже сколько годов бьемся, чтобы это было все же какая-то граница, что какая-нибудь таможня, никто ничего не делает. И просто это самое, что идет это украдки, это самое, робятся эти карты дорожные. То есть это самое дорожные карты, будет и роуминг, все суцельное, все это самое. Ну, мне не подобается. Кто-то робил, ну так красиво. Где может здесь с интернетом? Умельцев уже хвапается. Вось такія крэатыўныя плакаты выглядаюць як сапраўдныя карты для гульні, але гэта такая вось алюзія на дарожныя мапы, якія збіраюцца падпісваць кіраўнікі Беларусі, Расіі. Расійскі, які яны ідуць цыцам, як бараніць нашу бацьку, бараніць вас ад беларусаў. Говорите, не бойтесь, если кто-то вас заправляет, просто плюньте на уклад. Гэта не адзіная дарожная мапа, не адзіная карта, якую удзельнікі прынеслі. Яшчэ ёсць і вось такая. І зараз я папрашу аператара паказаць, як выглядаюць вось гэтыя карты, якія удзельнікі прынеслі. Добрый дзень. Прывітанне. Скажыце, калі ласка, у чым сэнс гэтай карты, у чым сэнс гэтага плакату? Мы бачым, што тут Пуцін, але ён у нейкай такой форме царскай, падаецца, ці нейкай такой з двухгаловым орлом, так? І што ў яго на талерцы? Ну, яны спасылаюцца на як бы імперскую Расію, я так разумею. Гэта, на жаль, не моя ілюстрацыя, але яны спасылаюцца на тое, што так беларус проста аддаюць Пуціну, як бы прадаюць яе. Хто рабіў гэтыя ілюстрацыі? Гаспадарыня тут стаіць, яна тлумачыць зараз. Аўтарка, так? Мы абавязкова пагаварым з аўтаркай пасля таго, як яна з нашымі калегамі паразмаўляе. Шановні сябри, сапраўды, той вайне, якую Расія вядзе супраць нас, гібриднай, беларускай, не ёсць. Самі па сабе, у нас есть зброя. Наша зброя – это наша гісторыя, наши герои. І веру. Я просто нагадаю, чаму карты, таму што дарожныя мапы, іх 31, яны ўваходзяць у інтэграцыйную праграму. Прэм'ер-міністр Беларусі Сергей Румас абяцаў змест гэтых мапаў зрабіць публічным, апублікаваць дзеля грамадскасці ў адкрытым доступе, аднак гэтага не адбылося, і прычыну, з якой не апублікавалі для грамадскасці змест дарожных мапаў, таксама не паведамляюць. І вось гэта якраз і абурае большасць тых, з кім мы звычайна гаварым, таму што людзі не ведаюць, што менавіта будзе падпісвацца. Добрый дзень, прабачце, тэлеканал Белсат, хацелі з вами пагаварыць, наколькі мы ведаем, вы аўтарка ілюстрацыяў, так? Аўтар не я зрабіла толькі гэта, я ж знайшла ў інтэрнэце і трохі, скажем, такіх аздобіла да акцыі, бо мы дамаўляліся, што зробім карты, вось я прынесла іх. Скажыце, а хто аўтар? Тут я не ведаю, недзе я пазначала, ну, але не везде былі ў інтэрнэце напісаны аўтары, ну, то есть аўтарства, скажем так, не маё самой ідэі такіх малюнкаў. Так, дарэчы, вось гэта Ковабата, так, Ёлкін, я помню, што у яго много такіх ілюстрацый у інтэрнэце можна зайсці, вельмі
прыгожых і таких тэматычных. Да рэчы, падаецца, што можам мы распавесці пра аўтараў. Ёлкін — гэта вядомы карыкатурыст радыё «Свабода» службы. Ну, а вось гэта Ковабата, наколькі мы ведаем, беларуская мастачка, і частка гэтых карыкатураў выходзілі на сайце «Наша Ніва». Дарэчы, вельмі таксама крэатыўныя, і вы можаце вось пабачыць тут Лукашэнку і Пуціна. Лукашэнку, які сшывае Расею, мапу Расеі з беларускай тэрыторыі. Ковабата — аўтарка гэтай ілюстрацыі. Іншыя карыкатуры выходзяць у беларускіх СМІ, у беларускіх незалежных СМІ. Бачым вялікую расцяжку. Падаецца, што гэта тая спадарыня, якая на пачатку акцыі казала нам, што прынесла, але не наважалася пакуль яе раскрыць. Вось цяпер мы можам яе ўбачыць з гэтай расцяжкай і паглядзець, што ж там за змест такі. Мы зноў вярнуліся да вас. Ці пришла ваша сяброўка? Я не знаю, на самом деле, потому что я ее только по интернету знаю, еще вживую не видела. Так что, может быть, я ее увидела, а может быть и нет, до сих пор сомневаюсь. Так, трошки раней нам казала Юлія, гэтую жанчыну завуць Юлія, яна казала нам, што паклікала сябровак з сабой на пратэст, але з іх толькі адна пагадзілася, заклікала яна 4 сваіх сябровак сюды. Вы казалі, што думалі, ці даставаць гэтую расцяжку, але ўсё ж наважыліся. Что тут написано? Ну вот, собственно, что написано, вы сами видите. Мое мнение написано. Мне его, к сожалению, больше никак невозможно выказать в нашей стране. Ну, хотя бы так. Тут написано по-российски: огромные ресурсы и нищие россияне, зачем нам союз с такой властью? Для наших глядачоў я прочитала змест гэтага плакату. Скажите, калі ласка, але ў Беларусі ж таксама тая ж самая ёсць і галеча, і тыя ж самыя сацыяльныя праблемы. А вот представьте себе коммуналку с, ну так, комнат на 10-12, с неадекватными соседями, с алкоголиками, да всякое разное, интеллигент там в одной комнатке живет. Или однокомнатную квартирку, где легче навести порядок. В однокомнатной квартирке легче, правда? Вот, собственно, и у нас по сравнению с Россией то же самое. Или вот еще, например, представьте себе, что дали двум людям, ну, например, там, одному дали $20 миллионов, другому дали $20 тысяч. И вот каждый из них купил по однокомнатной квартире, купил себе костюмчик. Ну и вот так вот через год вот у них такие приобретения. Кого вы будете больше уважать? Того человека, кто умудрился купить за $20 тысяч себе квартиру и пойти там на работу, что-нибудь такое, или того, который куда-то, бог знает куда, делал эти 20 миллионов и приобрел столь мало. Я просто была, на самом деле, не только в Москве и Питере. Я была еще в Великом Новгороде, в Брянске, Смоленске и Ельце. Имели магчимость поравнать, как выглядит там ситуация? Была возможность сравнить именно. Я видела не только вот эту вот лицевую сторону, я видела и у нас в Беларуси маленькие городки, я видела и российские города. И вот я вам хочу сказать, что даже наши маленькие городки не такие страшные, как российская, даже не глубинка, а нормальный средний город, тот же Елец. Ты приезжаешь туда на вокзал, и ближайшая остановка к вокзалу — это советская, облупленная, с отваливающимися кусками стены, какое-то нечто такое сооружение, которое даже остановку не напоминает. А по померах это як районный центр? Да. Да, в том-то и дело. Вот. И целая куча людей, большая часть людей жили, ну, в таких условиях, которые просто не имеет права жить. Страна с такими огромными ресурсами, с таким первоначальным капиталом. Там уже чуть ли не на золотых унитазах люди должны сидеть. Я, конечно, преувеличиваю, но смысл ясен, в общем-то. Великие ресурсы и марнование этих ресурсов. Молодец. Власти замечательные. Власти, они хорошо распорядились всем, что имеют. Нам есть чему у них поучиться, очевидно. Вот
я так думаю. Дзякуй вялікі. Гэта вось мы ўжо ў другі раз размаўляем з жанчынаю, якая звала сваіх сябровак далучыцца да пратэсту, але пакуль нікога з іх яна не бачыць, затое сама трымае вось такую самаробную расцяжку. Што датычыць стаўлення міліцыянтаў, то яны вядуць аператыўную здымку, яны назіраюць за гэтым усім, што адбываецца. Аднак міліцыянтаў у форме мы тут не бачым вакол нас, большасць з іх у цывільным. Яны здымаюць удзельнікаў і журналістаў незалежных ЗМІ таксама здымаюць на свае камеркі. Магчыма, гэта робіцца для таго, каб потым даслаць пратакол альбо штраф. Тым часам ніяк яны не перашкаджаюць правядзенню самой акцыі, то бок яны не затрымлівалі пакуль што удзельнікаў, тых, якія сабраліся сёння, і нават не прыходзілі з мегафонам і не папярэджвалі, што акцыя не санкцыянаваная. А гэтак яны рабілі ў папярэднія разы. Калі вы глядзелі нашыя стрымы, то маглі пабачыць міліцыянта ў форме, які абыходзіў мітынг і папярэджваў пра тое, што акцыя не санкцыянаваная. Вось сёння такога мы не назіралі. Аднак яны прысутнічаюць у цывільным, вядуць здымку. Таксама тут стаяць на варце супрацоўнікі ДАІ каля узбочыны, ля праспекту. Пакуль што выглядае на тое, што тактыка ўладаў такая, каб дасылаць удзельнікам постфактум пратаколы і штрафаваць, саджаць на сотні удзельнікаў пратэсту ўжо пасля таго, як акцыя адбылася. А пакуль прамаўляе Ніна Багінская, гэта такая легендарная удзельніца акцыі пратэсту. Давайте паслухаем, што яна кажа, і давайте падыдзем бліжэй. Гэта адбываецца ў межах вольнага мікрафону, які абвесціў Вячаслаў Сіўчык. Цяпер кожны ахвотны можа выступіць з прамовай. Давайте паслухаем, што ж кажа Ніна Багінская, якая стала удзельнічае ў акцыях пратэсту, заўжды ходзіць з бел-чырвона-белым сцягам. І цяпер яна чытае верш. Тут чистая папера, весь народ и стяг. Родок крови на белом фоне. Живе Беларусь! Дякую, великий дякую за верш, за все, что вы, спадарні, робите для Беларуси. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Прошу выступить спадара Василя. Вітаю, сябры. Заранее прошу пробачить меня за мой белорусский язык, тому я буду речь держать на... Гэтага хлопца завуць Васіль, мы з ім ужо таксама гаварылі, ён трымае ў руках плакат з перакрэсленай 31-й дарожнай мапай. Давайте паслухаем, што ён кажа прысутным, а тым часам нагадаю, што тут каля сотні удзельнікаў цяпер стаяць на Кастрычніцкай плошчы. Прийти сюда и высказать свою точку зрения. Может, я не должен был этого делать, заниматься своим делом, как поступила большая часть нашего населения, не придя сегодня на митинг и вообще, сидя у себя дома, занимаясь своим делом. Но то, что происходит сейчас в стране, я не могу спокойно на это смотреть. И любой... Мы теряем... Пробачьте. Мы теряем нашу независимость по ошибке нашего президента, который уже 25 лет под видом демократии у власти. Некоторые удзельники, некоторые промоутеры хвалюются, выступающие. Фальсификация населения, помощь со стороны России. Все это послужило почвой для... должно послужить почвой, по мнению Кремля, Спадарня для Ольга, интеграции. ці можна, калі ласкава, вам Они одно так думают. пытанне задаць невялікае? Мы не ўсё ж голосовал за спрабуем інтэграцію. вызначыцца, які будзе маршрут, і нашыя гледачы таксама, магчыма, іх цікавіць, ці будзе шэсце, які будзе маршрут гэтага шэсця. Таму што пакуль што адбываецца, мы так разумеем, мітынг, вольны мікрафон, а трошкі пра шэсце. Ну, у нас крыху разыходзіцца меркаванне. Я лічу, што такое надвор'е сёння, што ўжо людзі рэальна замерзлі
маразлі, трэба думаць ўсё ж такі першую чаргу пра тое, што мы хочам дасягнуць любым мерапрыемствам. І сёння дастаткова было б мітынгу і кароткага шэсця, можа быць, да плошчы Незалежнасці, і людзей не марозіць, бо ў 3 гадзіны тут будзе таксама ад плошчы Незалежнасці ад Кастрычніцкай да галоўпаштампа ланцуг, да якога таксама мы заклікаем далучыцца. Таму я не думаю, што сёння патрэбны вельмі доўгі, зацягнуты фармат, які замарозіць людзей, каб яны яшчэ потым балелі. Таму я за тое, каб агучыць свае патрабаванні, свае меседжы, тым больш людзі сёння прыйшлі, і гэта было асноўнае падтрымаць тых, хто сёння прыйдзе. Усё ж такі рэклама гэтага мерапрыемства была. І даць магчымасць людзям выказацца і далучыцца да іншых акцый, які будуць таксама далей. Таму я за тое, каб мітынг скончыўся і людзей не марозіць. Это маё меркаванне. Я лічу, што это было для ўсіх. І галоўнае, што каб кожны мог выказацца і бачыў, што людзі і бяруць адказнасць, прыходзяць і лідары таксама будуць разам з людзьмі. Нават калі будзе 1, 2 или 3 чалавекі, яны будуць выходзіць. Дякую вялікі. Вы кажаце, што разыходзяцца меркаванні, а з кім? З Вячеславам Сіўчыкам, так? Да, на жаль. Дякую. То мы тады запытаем у Вячеслава Сіўчыка. Спадар Вячеслав, калі ласка, можна у вас кароткі каментар? Кажуць, што разышліся меркаванні у вас з Ольгай Кавальковай наконт шэсця. Ну, вось не захацеў з намі цяпер Вячеслав Сіўчык размаўляць. Магчыма, потым мы з ім пагаварым і удакладнім, што ж наконт сцэнару акцыі. Беларусь привыкает до того, что можно говорить, можно сказать слово. Першапачаткова збіраліся тут ад Кастрычніцкай плошчы пасля мітынгу прайсціся да Маскоўскай, а з шэсцем да станцыі метро Маскоўская, а потым вярнуцца сюды. І вось Ольга Кавалькова толькі што нам сказала, што гэта шэсце лішняе на яе думку сёння, і было б дастаткова кароткага шэсця да плошчы Незалежнасці. Ну, а Вячеслав Сіўчык падтрымліваецца іншага меркавання. Мы з ім абавязкова яшчэ пагаварым, а пакуль што ён працягвае прамаўляць перад людзьмі, перад тымі, хто сабраўся сёння тут на плошчы, а тут прыкладна 100 удзельнікаў, і яны стаяць на ўскрайку плошчы, слухаюць прамовы. Вось так выглядае цяпер мітынг супраць інтэграцыі з Расіяй. 2020 год, і вот тут Ольга Кавалькова крудится, что треба песенку проспевать. Я за демократию и за песенки, тому слово с песенкой Ольги Кавальковой. Живи Беларусь! Британія. Слухайте, ну на дворі таке, що хочеться реально трохи порухатися і попеть. Ці ведаєте ви слово пісні «Три черепахи на рем»? Ви ведаєте, що ніколи нам нічого легко не давалося, сюрпризів так само не буває. Я лічу, що добре було б зараз поспівати, може бути, попрыгати і потанчити, бо я підмерзаю, я думаю, що ви так само, а ми, як християнські демократи, виступаємо, як все ж таки, все для чоловіка. Тому давайте, може бути, хто може знайти те слово там у інтернеті, коли не ведає, то супер. Не було Галілея і Боба Марлея, не було Сальвадора Далі. Ни Ленина, ни Леннона, ни Карла Линнея, только 3 черепахи были. Разом. Хей, ла-ла-ла-лай, ты не шакай, сюрпризов не будем. Хей, ла-ла-ла-лай, ты не шакай, ты не шакай. Для тых, хто глядзіць нас не з Беларусі, я хочу сказаць, што надвор'е сёння вельмі марознае, сапраўды вельмі холадна, і каб людзі трошкі сагрэліся, Ольга Кавалькова іх заклікала такім чынам сагрэцца, спяваючы песню на рэм «Тры чарапахі» і трошкі рухаючыся, таму што насамрэч удзельнікам мітынгу вельмі холадна. А папярэднія разы надвор'е было больш мяккае, калі людзі збіраліся на пачатку снежня і 20 снежня было цяплей, но пад Новы год трошкі маразы устанавіліся ў Беларусі. І сагрэць людзей спрабуе цяпер Ольга Кавалькова. Гэтай
сказати, бо ми люди, ад нас залежить, яка політика, яке життя нас чекає у гэтej країні. І я вдячна молоді, яка долучається до гэтых акцій, бо сьогодні, справді, молодь – гэта натхнення і перспектива для гэтай країни. І все ми робимо все для того, каб люди не з'їжджали з Білорусі, каб все ж таки тут ми могли мати всі можливості для життя. Дякую всім і не чекайте, що за нас хтось зробить. Виходьте. Дякую. Дякую. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Ну, я не з'являюсь диджеем. У меня только один раз был досвід у 2006 году, коли не було кому к мікрофону стати. Ось. Дякую Вольгі, тому що ми не повинні забувати, що зараз сапрады вельми світлі дні стоять во всем свете. Давайте ще раз помішуємо всю Білорусь со святами. Бо треба все-таки мати адчування, що все одно ми переможемо, буде білоруська перемога. Її роблять реальні люди. Ті люди, які сьогодні роблять все, щоб наша Отчина заставалася, як і раніше, незалежною європейською державою. Я маю гонор дати слово чоловіку, которого ви з большего і так ведаєте, Сподару Андрію. Коли ласка, Спадар Андрій. Вячеслав Сюрчик передаў мікрафон, вольны мікрафон аднаму з удзельнікаў. Гэтага чалавека завуць Андрэй. Ён звяртаецца цяпер да прысутных, да удзельнікаў мітынгу супраць інтэграцыі, які адбываецца, як я нагадваю, на Кастрычніцкай плошчы. Спасибо вам большое, очень-очень. Мы победим. Я уверен, что мы победим. Главное не сдаваться, идти вперед. Победа будет за нами. Спасибо. Дякую. Дякую, Андрій, і за лаконічність так само. Живи Білорусь! Живи Білорусь! Живи Білорусь! Ми пам'ятаємо про наших колегів. Олені Толстой! Свободу! Павлу Свиринцу! Свободу! Євгену Афнагелю! Свободу! Максу Вінярському! Свободу! Денису Урбановичу! Свободу! У черговий раз Вячеслав Сюрчик называе імёны тых, хто знаходзіцца на Крэсціна. З адмысловымі плакатамі прыйшлі, як вы бачыце, і ўдзельнікі акцыі. Яны патрабуюць свабоду тым удзельнікам папярэдніх акцый, якія атрымалі ад 5 до 15 сутак арышту. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Шановні сябры, ви всі ведаєте план, ви всі ведаєте, що сьогодні ми робимо. Про це було обвешено ще тиждень тому. За цей час можна було прочитати в інтернеті. Уже хутко підходить до закінчення наша вещь, як його назвали. Це більш правильно, чим новомодне вже слово «мітинг», до якого ми призвичилися. Тому, хто ожидає ще сказати на закінчення этого вечера, коли ласка, підходьте до мікрофону, мікрофон вольний. Зараз же я хочу використати ще раз стрим, щоб нагадати, що сьогодні на площі Калиновського люди зібралися, тому що ми обурені тим, що гандлюють наші Отчини. Ми обурені тим, що відбуваються злочинні, потаємні перемови поміж Путіним і Лукашенком. Ми обурені тим, що є некие 31 дорожная карта. Мы потребуем не порушать Конституцию Республики Беларусь. Мы потребуем не порушать международное законодательство. Мы кажем, союз с Россией – это война и калеча. Нам не треба война, нам не треба калеча, нам не треба тут Россия. И она нам всем не потребна. Тому, шановні люди, вам вельми великий дякую, что сегодня, не глядя, что святы, не глядя, что... Паводле дадзеных назіральнікаў назіральнай місіі «Контрол-Бай» праваабарончага цэнтру «Вясна», тут прыкладна 150 чалавек, прыкладна 150 удзельнікаў акцыі супраць інтэграцыі. Это наша батькушка. Это країна,
яка і так уже пережила... Цяпер адбываецца такая дыскусія паміж Ольгай Кавальковай і Вячеславам Сіўчыкам. Сіўчык настойвае ўсё ж на першапачатковым плане, каб прайсці шэсцем да метро Маскоўская, а Ольга Кавалькова спасылаецца на надвор'е, на тое, што занадта зімна цяпер на вуліцы і можна абмежавацца толькі мітынгам і шэсцем да плошчы Незалежнасці, каб людзі не мерзлі. Ну а як гэта будзе, да чаго ўсё ж прыйдуць палітыкі, да якога пагаднення убачым з вамі неўзабаве, ці павядуць яны людзей да Маскоўскай, ці ўсё ж адмовяцца ад гэтага плану. Вы ўбачыце неўзабаве, калі будзеце глядзець наш стрым. Я таксама нагадаю, што і на нашым сайце belsat.eu вы можаце сачыць за усімі падзеямі і ў нашых соцсетках. Інфармацыя пастаянна абнаўляецца, і там усе свежыя навіны можаце вы пабачыць. Дарэчы, варта адзначыць, што на наш сайт belsat.eu за апошнія суткі пацярпеў ад даволі моцных атак хакерскіх. Спрабавалі сайт наш пакласці, ну аднак тэхнікі далі рады, і цяпер сайт працуе, таму я і заклікаю нашых гледачоў сачыць за навінамі там. Я пробачаюся, що може я буду хвилюватися, але мені вельми хотілося звернутися до усіх білорусів, які зараз ляжать на канапах, сидять у Фейсбуку, у Контакті, яшчэ недзе, у которых нараджаюцца ідэі і ідейкі. Сёння павінна быць у нас ідэя адна – абараніць нашу дзяржаву, абараніць нашу незалежнасць, бо сёння на кону стаіць менавіта дзяржаўнасць Беларусі. На гэтай зямлі жылі мае продкі, жыву я, у мяне няма іншай зямлі, і у вас таксама няма. Калі гэта узурпатарская ўлада будзе уцякаць, то майце на ўвазе, суддзі, людзі ў пагонах, яны вас з сабою не забяруць, ні ў Арабскія Эміраты, ні яшчэ куды. Вы таксама застанецеся на гэтай зямлі, на нашай зямлі. Больш таго, я не хачу, каб так званы прэзідэнт абраны, ён нават слова гэта не навучыўся вымаўляць, ні на якой мове не ўмее, неадукаваны чалавек, абраны эліткай Ярмошынай, указваў мне, гандляваў маёй зямлёй і указваў мне, у якой дзяржаве жыць. І таму мы павінны ўсе устаць, аб'яднацца незалежна ад таго, на якой мове мы размаўляем. Умеем мы размаўляць па-беларуску ці не. Хопіць быць рабамі калгаснага брыгадыра. У яго ўзровень калгаснага брыгадзіра. Няхай ідзе на абасраную ферму і чысціць кароў. Жыве Беларусь! Сапраўды малойцы, вот люди, какие кажут, что не умеют выступать, как раз и добро выступают. Вам великий дякуй, спадарыня. Наталья, живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Шановне господарство, шановне господарство, у нас литерально остается еще несколько хвилин, коли мы будем на площади Калиновского. Коли ласка, кто еще ожидает выступить? Вячеслав Сіўчык нагадывае, што мітынг падыходзіць да завяршэння. Ну, шановне господарство, тут поступают разные пропановы, похолодные святы. Есть, да, есть, значит, магчимость ці як хотели, так, может быть, карацей до площади Кубаколаца, ці на площадь Незалежности. Як вещи вырашим? На площадь Незалежности. Раецца Вячеслав Сіўчык з прысутнымі, з удзельнікамі, ці прайсці кароткім шэсцем замест першапачатковага плану. На заканчэнне самое головное. Самое головное это людям. Алине Толстой! Свободу! Павлу Свиринцу! Свободу! Евгению Афнагелю! Свободу! Максу Винярскому! Свободу! Денису Урбановичу! Свободу! Олесю Чехольскому! Свободу! Сергею Тихановскому! Свободу! Леониду Кулакову! Свободу! Стасу Шашку! Свободу!
Максу Урбановичу. Свободу! Беларуси! Свободу! Беларуси! Свободу! Беларуси! Свободу! Медведеву! Медведеву! Путину! Лукашенко! Беларуси! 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 Живе Беларусь! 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 Удзельнікі акцыі скандуюць «Жыве Беларусь», традыцыйны лозунг. Таму што беларусам найбольш што трэба гэта незалежнасць. І в сваім доме мы тады здольны будзем навесці парадак, бо і гэтай зграі, якая кіруе уже больш 25 гадоў Беларусі, без маскоўскай падтрымкі не ўтрымацца было да этого часу. Таму, раз так вырашылі, мы ідзем на незалежнасць. Не залежнасць! Не залежнасць! Не залежнасць! Толькі што Вячеслав Сіўчук абвесціў канчатковы план сённяшняга шэсця. Гэта кароткае шэсце да плошчы Незалежнасці. Пачаткова планавалася, як тое планаваў Павел Севярынец, прайсці да метро Маскоўская, аднак вельмі холадна, і таму палітыкі вырашылі ўсё ж прайсціся па скарочаным маршруце. Я нагадаю, што паводле дадзеных назіральнікаў тут прыкладна 150 чалавек. Гэтая акцыя 29 снежня, з таго, што мы можам бачыць, пакуль сабрала найменшую колькасць удзельнікаў за весь час. Максімальная колькасць была 20 снежня, тады гэта была 1600 чалавек, а цяпер гэта 150. Дарэчы, 21 снежня, калі мінулым разам пратэставалі супраць інтэграцыі ў Менску, таксама сабраліся ўсяго некалькі сотняў, прыкладна 300 было тады чалавек. Ну і такая лічба працягвае падаць. Некаторыя эксперты, палітыкі звязваюць гэта з тым, што няма канкрэтыкі па датах падпісання самой інтэграцыйнай праграмы, няма канкрэтыкі па далейшых сустрэчах Лукашэнкі і Пуціна, і вось з гэтым звязваюць невялікую колькасць удзельнікаў. Аднак удзельнікі ёсць, як і ў минулы раз, яны рухаюцца арганізавана, дысцыплінавана. Цяпер яны чакаюць пераходу на іншы бок дарогі, пакуль загарэцца зялёнае святло. Гэта таксама такая адметная рыса гэтых пратэстаў, што людзі, калі хадзілі па горадзе і 7, і 8, і 20 снежня, яны рухаліся выключна па ходніках. Суправаджае іх міліцыя, міліцыя ў цывільным, таксама супрацоўнікі ДАІ ў форме. Добрый день. Добрый. Так, давайте поглядим, покажем нашим глядачам, что у вас на плакате. Тут написано «Война – это мир». Откуль гэтая цитата? Ну, гэта цитата з твору Джорджа Оруэлла. Гэта «Антиутопія 1984». Яна тут таму, што сітуацыя, у якой мы апынуліся, яна ўвогуле мне нагадвае вось гэту антыутопію. Калі людзі, якія павінны быццам бы абараняць незалежнасць, яны робяць усё, каб гэту незалежнасць здаць краіне акупанту. Яны садзяць за краты тых людзей, якія насамрэч стаяць за незалежнасць краіны. Так, вы маеце на ўвазе ўсіх гэтых аштрафаваных, пасаджаных на суткі? Якія сядзяць зараз на сутках, і тых людзей, якія спрабуюць выйсці, усімі магчымымі спосабамі іх прыціскаюць, і іх проста душаць, каб яны не маглі выказаць сваё меркаванне, не маглі далучыць людзей да руху за незалежнасць. Дзякую. Па праспекце Незалежнасці ідзе цяпер шэсце, якое налічвае прыкладна 150 удзельнікаў. Я нагадаю, што на колькасць людзей, магчыма, паўплывалі і рэпрэсіі ўладаў. 25 чалавек патрапілі пад штрафы і арышты за ўдзел у папярэдніх акцыях.
І менавіта таму, пакуль 6 ідзе па праспекце, Вячеслав Сіўчук гукае імёны гэтых людзей з патрабаваннем свабоды для іх. Денису Урбановичу, Олесю Чехольскому, Сергею Тихановскому, Леониду Кулакову, Стасю Шашку. До речі, з Волькою Ковальковою яшчэ, магчыма, мы паговорым. Усё ж прыйшлі да высновы, што трэба ісці вось па скарочаным маршруце, так? Потому что холодно на улице. Дякую Богу, что мы пройдемся, агучым свои лозунги. И я думаю, что якраз усі люди, які сьогодні присутнічі, зможуть прийняти уділ о 15:00 у ланцюгу, який планується від Головпоштампа до Кастрычніцкай. Скажите, калі ласка, як вы ацэньваеце колькасць удзельнікаў? Гэтым разам, паводле дадзеных назіральнікаў, сабраліся 150 чалавек усяго тут. То як гэта можна ацаніць? Гэта невялікая колькасць, канешне, тут два фактары. Гэта, канешне, надвор'е. Другі фактор, што ўсё ж такі была запланавана яшчэ акцыя на 3 гадзіны, і людзі зрабілі свой выбар прыйсці ў 12 ці ў 15. І трэці фактор, гэта, канешне, рэпрэсіі. Калі шчыра, я не думаю, што, на жаль, колькасць людзей у 15:00 будзе досыць высокая, бо для таго, каб мабілізаваць людзей, трэба правесці вельмі вялікую працу і не за тыдзень, на жаль. Таму якая не была праведзена, на вашу думку? На мой погляд, такая, як патрэбна. Ну, гэта і крытыка ж сабе ў першую чаргу не была праведзена. І я думаю, што наступную акцыю, калі яна будзе запланавана, то трэба, конечно, больш падыходзіць да мабілізацыі людзей актыўна, каб больш людзей прыняло ўдзел. Дзякуй вялікі. Праходзяць па падземным пераходзе ўдзельнікі 6 супраць інтэграцыі. Яны скандуюць незалежнасць, жыве Беларусь, веру можам пераможам. Гэта традыцыйныя лозунгі беларускай апазіцыі. Таксама далучайся. Гэта такі адносна новы лозунг, які стаў папулярным падчас снежаньскіх пратэстаў супраць інтэграцыі. Со связями, дорогие белорусы, Олеж, незалежность нашей краине хочет продать Александр Лукашенко. Мы не даем ему... До речі, тут шмат мінакоў, тому давайте запитаємо, што звычайныя беларусы, якія вось чакаюць свой транспорт на прыпынку, што яны думаюць пра гэтыя пратэсты. Добрый день, телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, что вы думаете про гэтыя протесты, якія адбываюцца цяпер супраць інтэграцыі з Россией? К сожалению, ничего про них не знаю. Не ведаюць людзі нічога пра гэтыя акцыі, не ведаюць пра гэты пратэст, і не ўсе хочуць мінакі нейкім чынам каментаваць тое, што адбываецца. Добрый день. Добрый. Скажите, калі ласка, вось некаторыя людзі кажуць нам, мы нават нічога пра гэта не ведаем, мінакі, якія вось уздоўж праспекту стаяць. А што кажуць у вашым асяроддзі вашы знаёмыя і сябры пра інтэграцыю з Расіяй? Таксама нічого не ведаюць. Ніхто не ведае, што ў гэтых картах. Ніхто не разумее, у чым сэнс і чаму пратэстуюць людзі. Таму патрэбна, каб все больш людзей пра гэта дазналіся. А што вас вывела асабіста на такі мароз, у такое холоднае надвор'е? Што вас вывела на плошчу? Што вас прымушае ўдзельнічаць у гэтым шэсце? Я ўвогуле палітычны чалавек і ніякага далучэння да якіхсь партій не маю, але мне прыкра тое, што адбываецца зараз у нашай краіне. Тое, што ніхто нічога не ведае, што судьбу беларусаў рашаюць без удзелу самих беларусаў. А што вы думаеце пра колькасць людзей? Усяго 150 чалавек цяпер тут знаходзяцца, удзельнічаюць у акцыі, а было 1600 20 снежня. На вашу думку, чаму такая розніца ў лічбах? Чаму кожны раз стабільна там не выходзіць 2000, напрыклад? Таму што людзі баяцца і не вераць у тое, што іх голас можа штось змяніць. Яны настолькі прывыклі да таго, што ўсё рашаецца без іх удзелу, што нейкая апатыя ўжо ў
беларусаў. А вось вы кажаце, людзі баяцца, а гэта страх чаго? Вось, калі ласка, штрафавалі, не ведаю, 20 чалавек на вялікую суму грошай, кагось пасадзілі за краты. Вось гэта і баяцца. Якісь ганенняў. Людзі сапраўды баяцца і штрафаў, і арыштаў. Як вас завуць? Наталья. Дзякую вам вялікі за каментар. Дзякуй, што падзяліліся сваім меркаваннем з намі. Добрый дзень. Добрый дзень. Скажите, калі ласка, што вас прымушае ўдзельнічаць у шэсці сёння? Давайте з вами паговорим. Добра, што прымушае вас удзельнічаць у гэтым пратэсце? Ну, тут адказ просты, мы беларусы, мы лічым сябе беларусамі, тут няма ніякага пытання, каб уходзіць куды-то там у іншую дзяржаву і так далей. Ну, для нас гэта пытанне не існуе. Мы беларусы, мы... Але вось няма гаворкі нібыта пра тое, каб аб'ядноўвацца двум краінам, а толькі пра эканамічную інтэграцыю. Мы супраць, мы лічым сябе незалежнай дзяржавай, незалежнай таксама. У нас павінна быць незалежная эканамічная палітыка і так далей. Ну, мы не разглядаем гэта пытанне. Вось і ўсё. То бок для вас гэта нават не важна, эканамічная, палітычная, не мае розніцы, так? Добра, скажыце, а што ці ёсць прыхільнікі інтэграцыі сярод вашых знаёмых і сяброў? Ну, не ведаю, ну так сышлося, што вакол нас мы такая групоўка знаёмых, хто поглядаў такіх жа, як і мы. Яно, наверное, адбываецца само сабой такое. То бок проста людзі аднадумцы, так яны нават у вас і няма такіх сяброў, хто за інтэграцыю, так? Дзякуй вялікі за вашае меркаванне. Прыкладна 150 чалавек праходзяць цяпер па праспекце Незалежнасці. Да гэтай высновы прайсці па скарочаным маршруце прыйшлі арганізатары. Сёння ў якасці арганізатараў тут Вольга Кавалькова ад БХД і Вячаслаў Сіўчак, кіраўнік руху «Салідарнасць разам». Гэта тая частка беларускай апазіцыі, якая выйшла пратэставаць о 12-й гадзіне, ну а 15:00 іншая частка апазіцыянераў збіраецца ў жывы ланцуг. На іх думку, гэта больш бяспечны фармат. І гэта той фармат, які на іх думку збярэ больш людзей. Колькі людзей прыйдзе, мы з вами ўбачым неўзабаве, таму я заклікаю сачыць вас за нашымі стрымамі і чытаць сайт Белсат. Добрый день. Добрый день. Вы трымаеце плакат з надпісам «Свабоду абаронцам айчыны». Так, верно. Менавіта так. Бо я лічу, що сёння за кратамі знаходзяцца у апошні час менавіта абаронцы нашай айчыны, якія выйшлі суперак гандлю незалежнасцю нашай краіны. Дарэчы, вось шмат людзей кажуць, што хтосьці баіцца штрафаў, баіцца пераследу, але людзі працягваюць усё ж выходзіць, хай не ў нязначнай колькасці. Ці вам вот не страшна было выйсці, там вы ведаеце, што можа быць штраф, можа быць арышт за гэта? Не, уже хай робяць, хай хочуць, што робяць, там і это уже іхняя справа. Галоўнае, што ёсць праўда, вот. І калі ты на ёй стаіш, то тебе уже ніякім запужваннем уже не перакуліш. Ну, я бачу тое, што адбываецца, і я мушу як мужчына об этом сказаць. Прынамсі. А ці ёсць сярод вашых знаёмых прыхільнікі інтэграцыі? Ёсць тыя, хто проста кажа, што спачуваючыя, ці як яна там, ці спачуваючыя на... Ці больш усё ж нейтральна людзі ставяцца, абыякава да гэтага пытання? Ёсць што і нейтральна, ёсць... Ну, збольшага, конечно, усе людзі, яны дзе-то, у іх ёсць зерня такое вот рацыі, што ўсё ж такі мы мусім мець свой дом, а не злучацца ў нейкія хаўрусы.
А вось на вашу думку, якія павінны быць стасункі з Расіяй? Гэта мусіць быць што? Вось гэта саюзная дзяржава, яна наогул мусіць існаваць, на вашу думку? Мы маем сёння добрыя стасункі з Расіяй. Вот. І в эканамічным нейкім плане у нас мы ж эканоміка моцна звязана з Расіяй. Вот. Але кіраўніцтва наша чамусьці ніяк не робіць захадаў, каб панізіць эту залежнасць. А наадварот упутваецца ў большыя пазыкі, тым самым все марнуе. Як вас зовут? Зміцер. Дякую вялікі, Зміцер, за вашим меркаваннем. Цяпер калона спынілася, людзі чакаюць тых, хто застаўся на іншым баку дарогі, пераходзяць звычайна толькі на зялёнае святло ўдзельнікі шэсцяў, якія сталіся ўжо традыцыйнымі. Я нагадаю, што ў 5-й раз такая акцыя адбываецца. І сёння яна сабрала ўсяго 150 чалавек, але збірала яна і 1600. Гэта было 20 снежня. Дарэчы, тады маршрут быў падобны, людзі таксама ішлі ў бок плошчы Незалежнасці, а потым вярталіся на Кастрычніцкую. Ну, пакуль што арганізатары прыйшлі да высновы, што варта толькі прайсці да плошчы Незалежнасці. А да гэтага адбываўся прыкладна гадзіну мітынг на Кастрычніцкай плошчы. Мы абавязкова вернемся на Кастрычніцкую плошчу, каб паказаць акцыю, якая адбудзецца о 15:00, калі людзі плануюць устаць у жывы ланцуг, а пакуль што яны падыходзяць ужо да плошчы Незалежнасці. Добрый день. Я вже давала інтерв'ю, не вмію говорити пригожо, пробачте. А пригожа і не треба говорити. Ми можемо з вами поговорити звичайно. І ви скажете, що вас примусило удзельнічаць у шэсці, і наколькі гэта, на вашу думку, эфектыўна? Ці можа гэта спыніць інтэграцыю удзел у таких вось шэсцях, акцыях вулічных? Я тому, что я не хочу, каб мои внуки прымалі удзел у захватніцкіх войнах, у ганебных войнах. Каб мой внук не забіваў внука моей сяброўкі на Донбассе. Вось таму я тут. То бок, вы думаете, што калі будзе падпісаная вось гэтая інтэграцыйная праграма? Прабачце, калі ласка. Што, из Смоленска не едуць воевать у Сірыю ці куды-небудзь яшчэ, у Чачню, у Донбас? А колькі ад Смоленску до Беларусі? Вось некаторыя палітыкі кажуць, што нібыта не варта хвалявацца, гэта толькі эканамічная інтэграцыя. Многа чаго слухалі, што не варта хвалявацца пра эканамічнае становішча, не варта хвалявацца пенсіянерам, не варта хвалявацца студэнтам. Што мы маем? Платнае навучанне, ніякіх льгот ні для студэнтаў, ні для пенсіянераў. Сацыяльна арыентаваная дзяржава. То бок у вас не выклікае даверу, ні нейкія запэўніванні? Ні воднага слова, ні однаго, ні другого. Ні беларускага, ні расійскага боку? Ні, хлусяць, як сівыя мерыны. Скажыце, а сярод вашых знаёмых ёсць прыхільнікі інтэграцыі? Адзін. Што кажа гэты чалавек? Трэба танная нафта, танны газ. За гэта ён гатоў прадаць свабоду. Скажыце, вы удзельнічалі ў папярэдніх акцыях 7-8 снежня 20? Жаль, не. Ну, калі я даведалася, што северынца ўзялі за краты, я таму прыйшла.
То бок гэта вас так прымусіла выйсці, так? Толькі тое, што севярынцаў взяли за краты. І тым, што яны сажаюць людзей за краты, яны будуць нас далучаць яшчэ болей. Вам падабаецца як палітык Павел Севярынец, так? Чалавек, як палітык, як патрыёт, як пісьменнік. Я чытала яго кніжкі. Як вас завуць? Ірына. Гаспадарыня Ірына, дзякую за меркаванне. Вельмі цікавая размова атрымалася. Што не так? Не, ўсё цудоўна, ўсё цудоўна. Не подавится, но не съесть. Далучайся, гэта яшчэ адзін папулярны лозунг, які скандуюць удзельнікі пратэстаў супраць інтэграцыі. Па меры таго, як шэсце рухаецца па праспекце, Вячеслав Сіўчык заклікае да салідарнасці з тымі, хто цяпер адбывае свае арышты на Крэсціна. Якім чынам гэту салідарнасць выказваюць, гучна называюць імёны, а людзі кажуць свабоду. Свободу! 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 Максиму Романовичу свободу! Равилу Кулакову свободу! Сергею Тихановскому свободу! Стасу Шашко свободу! Беларуси свободу! Беларуси свободу! Беларуси свободу! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Добрый день, телеканал Белсат. Здравствуйте. Скажите, калі ласка, ці вы удзельнічалі ў акцыях, якія былі раней, 7, 8, 20 и 21? В этот раз первый раз. А вы что вас прымусіла выйсці ўпершыню на такі пратэст? Я хочу, чтобы моя страна была независимой и чтобы никто из Кремля не диктовал моей стране, как ей жить. Скажите, а вось ваши сябры і знаёмыя, што пра гэта кажуць? Вы абмяркоўвалі, што збіраецеся пратэставаць? Большинство людей за независимость страны. А іншая частка? Ее очень мало. То бок вы лічыце, што тых, хто падтрымлівае інтэграцыю, мала ў Беларусі? Да. Но мне кажется, надо более решительно добиваться. А наколькі эффектыўныя такія вось, што значыць больш рашуча? Ну, мы этим только показываем то, что мы против. Ну, я думаю, это покажет, что есть резонанс людей, но это не решит проблему, мне кажется. То бок вось такія вулічныя шэсці, яны не настолькі эффектыўныя, як хацелася б вам. Да, я так считаю. Але ўсё роўна вы ходзіце? Да, я хожу. Добра, дзякуй вялікія. Дзякуй за ваше меркаванне. Мы працягнем гутарыць з удзельнікамі абавязкова, а пакуль калона прыкладна са 150 чалавек дайшла да плошчы Незалежнасці. Ніяких союзов с имперской Россией! Ніяких союзов с имперской Россией! Ніяких союзов с российской Россией! Ніяких союзов с имперской Россией! Ніяких союзов с имперской Россией! Ніякіх саюзаў з імперскай Расіяй гэта яшчэ адзін папулярны лозунг антыінтэграцыйных пратэстаў, якія адбываюцца ўжо ў 5-ы раз у Менску. Праходзілі не толькі ў Менску такія акцыі, была яна 15 снежня і ў Гародні. Удзельнікаў яе таксама выклікалі ў міліцыю. Верым, можем, пераможем. Верым. Шановні сябри, ми просто не пройдемо, бо там музика. Свято це добре. На площі Незалежності гучная музика, тому що тепер святи неўзабаве, і тут стаіць ялінка посеред площі. Росії! Ніяких союзов с имперской Россией! Ніяких союзів з імперською Росією! Ніяких союзов с имперской Россией! Союзов с имперской Россией!
Хвилиночку ще почекаємо, зараз всі наші підійдуть. Та нормально люди стоять, добре стоять. Арганізатары чакаюць, пакуль астатняя частка 6 падыдзе да плошчы Незалежнасці. Як мы зразумелі, гэта канчатковая кропка 6. Закончилась уже сегодняшняя наша акция, уже 5-я акция в Менску, где были наши стихи и были наши словы. Тому я подсумовываю вельми коротко. Мы вышли черговый раз только с одной метой, как не гандлевали наши батьковщины, как не нарушали Конституцию и законы Республики Беларусь, и как не было никаких союзов с имперской Россией. Мы лишим здрадой то, что робит зараз Лукашенко, спробуючи навязать белорусскому народу так званую 31 дорожную карту. Мы потребуем, чтобы эти ганебные документы были опубликованы. Мы потребуем вызволения белорусских патриотов, которые незаконно были кинуты за краты за то, что они обороняли отчину. Это наши потребования. И на завершение хочу сказать самое головное. Вам великий дякую. В краине, якая замерла от страху, которая боится репрессий, вы вышли сегодня. Вышли на акцию, которая не только забороняла влада незаконно, которую сейчас пробовали отменить. Тому вам великий гонор. Нагадываю, что борьба не спиняется. На жаль, нас не чуют. Мы обязаны выйти, коли раптом эти ганебные документы будут все-таки официально подписаны. Я сподіваюсь на вас. Хочу на завершение повіншувати вас и весь белорусский народ со светлыми святами. Бережи вас Бог. Нехай ваши семьи прийде світло, тепло и мир. Бо сапраўды зараз вельми хорошие дни. И давайте разом будем марить про то, как добрые часы настали для нашей шматпакутной отчины. Потому что отчина у нас всех одна с вами. И мы тут однольковые. И отказано за нашу батьківщину кладеться на кожного з нас. На тих, хто стоїть зараз на площі Незалежності, і тих, хто чує мене по стриму. Беларусь нельзя продавать. Мы не повинны дозволить, как эти страшные люди накинули черговое ярмо. И уже на самое закончение акции я все-таки хочу, как свет еще раз пригадал про наших коллегов, которые за кратами. Нагадую, что 31 студеня мусить вийти зустрічення руху солідарності разом Алена Толстая. Я не ведаю, в кольких, пробачте, 31 снежня оговорился, не дай Бог. 31 снежня мусить вийти зустрічення руху солідарності разом Алена Толстая. Я не ведаю, в колькі вона мусить вийти, недзе ориентировочно між 9 и 11 годинами. Вельми прошу, как все-таки ее сустрели. А зараз давайте запотребуем. Алине Толстой! Свободу! Павлу Северинцу! Свободу! Евгению Офнагелю! Свободу! Максу Венерскому! Свободу! Денису Урбановичу! Свободу! Олесю Чехольскому! Свободу! Максу Урбановичу! Свободу! Леониду Кулакову! Свободу! Стасу Шашку! Свободу! Сергею Тихановскому! Свободу! Беларуси! Свободу! Беларуси! Свободу! Беларуси! Свободу! Милые мои родные люди, дякую вам великие. Отчина не продается. Годность не продается. Я закончиваю сегодняшнюю акцию нашим отвечным. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе!
Таким чином підвели виніки удільники акції. Мітинг уже завершений. Запланований від площі Костришницької до Головпоштампа. Коли у вас ще засталися сили, ви можете попити гарбати і долучитися до наступної акції, яка відбудеться о 15:00. Дякую всім за уділ. І, коли ласка, я прошу, кожен з нас може зробити щось для незалежності. Це соціальні сітки, це ваші сябри, коло людей, яких ви ведаєте. Розповідайте, чому ми хочемо незалежності, чому ми супроть інтеграції з Росією. І ми повинні поширати коло нашої підтримки у цьому питанні і потребувати незалежності від наших владів. Дякую всім. Ви сьогодні мої герої і натхнення тих, хто сьогодні прийшли, не глядячи на надворі і репресії. Живе Білорусь! Сподіваюсь, що побачимося. До побачення всім. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Дякую вам за правду великі. Таким чином, арганізатори акції «Супроть інтеграції» обвершили про закінчення мітингу. Скончився він тут, на площі Незалежності, куди прикладно 150 чоловік пройшли шестям з Костришницької площі. Раніше ця акція часткой білоруської опозиції була відмінена і перенесена на 15:00 со зміною формату «Живий ланцюг». І це так само відбудеться, і ми так само покажемо це у нашому живим ефірі. Ну, а частка все ж вирішила собратися о 12:00 і собрала прикладно 150 удільників вокруг себе. Це протести супроть інтеграції з Росією у Мінську. Для вас працювала я, Катерина Андреєва, і велике дякую за увагу. Заставайтеся з Білсатом, незабаром вертаємося у ефір. Дякую.